9 машин маршрутных такси у Могилеве на некалькі дзён прыпыняць сваю дзейнасць. 18 мая такое рашэнне прынята на пасяджэнні камісіі, якая разглядае арганізацыю і ажыццяўленне рэгулярных пасажыраперавозак. ДАІ і транспартная інспекцыя штомесяц у адносінах перавозчыкаў складаюць свае заўвагі, што і з'яўляецца падставай для названых прэвентыўных мер. Асноўнае парушэнне з боку маршрутчыкаў – гэта праезд на чырвонае святло светлафора і перагруз машын. Дарэчы, тая ж камісія штомесяц разглядае і абмяркоўвае дзейнасць розных аўтобусных і тралейбусных маршрутаў. Аптымізацыя сеткі грамадскага транспарта зараз самая актуальная тэма. Получается, много автобусов дублируется, а экономить надо. Бюджет все-таки не бездомный.